пакт Ріббентропа-Молотава згуляў вельмі драматычную ролю ў гісторыі Еўропы тых часоў. У той час любое іншае рашэнне савецкага ўраду было б лепшым дзеля захавання міру, чым тое рашэнне, якое прыняў Сталін. Калі глядзець з беларускай гістарычнай пазіцыі, несумненна, гэта быў добры крок для Беларусі. Пакт аб неагрэсіі Ріббентропа-Молотава, так, ён быў пактам аб неагрэсіі, але толькі паміж Нямецчынай і Савецкім Саюзам. Савецкі Саюз не быў мірнай дзяржавай і, несумненна, разлічваў на тэрытарыяльныя здабыткі. І ствараў магчымасць вайны паміж Германіяй і дзяржавамі Заходняй Європи. Ці підписанти прагнули війни, а мюнхенські підписанти, окрім Гітлера, вони прагнули миру. Коштом Чехословаччини, але якогось миру. Гэта інтэрмарыум, я Павел Мажэйка, вітаю вас. Узаемныя абвінавачванні шэрагу еўрапейскіх дзяржаваў, рэзкія словы перакідвання віны зноў зрабілі тэму Другой сусветнай вайны адной з самых абмяркоўваемых. Інтэрмарыум – гэта пляцоўка, дзе дыскутуюць гісторыкі нашай часткі Еўропы. І сёння тэма Другой сусветнай вайны ў цэнтры нашай увагі. Прадстаўлю сённяшніх маіх гасцей. Кандыдат гістарычных навук, даследчыца эканамічнай палітыкі нацыстаў на тэрыторыі Беларусі Светлана Козлова. Добрый дзень. Прафесор Гамбургскага універсітэта Франк Галчэўскі. Добрый дзень. Марек Корнат, прафесор, доктор хабілітаваны, універсітэт кардынала Стэфана Вышынскага, Інстытут гісторыі Польскай акадэміі навук. Дзень добрый. Іван Патрыляк, доктор гістарычных навук, прафесор Кіеўскага нацыянальнага універсітэта імя Тараса Шэўчэнкі. Добрый дзень. Добрый дзень. Зычу нам сёння добрай зместоўнай дыскусіі і, калі ласка, на экран. За той час, што мінуў ад заканчэння Другой сусветнай вайны, гісторыкі грунтоўна вывучылі самыя разнастайныя яе аспекты, увялі ў навуковы зварот мільёны дакументальных крыніц з архіваў варагуючых бакоў, напісалі безліч манаграфій. Але нягледзячы на тое, што мы ўсё далей у часе адыходзім ад гэтай падзеі, спрэчак і непаразуменняў вакол падзею вайны не становіцца менш. Вайна 1939-45 гадоў ператварылася ў вайну памяцяў. Яскравай ілюстрацыяй тут могуць праслужыць чарговыя заявы прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна, у якіх ён усклаў адказнасць за развязанне ваеннага канфлікту сусветнага маштабу на еўрапейскія краіны і ў першую чаргу Польшчу. Логіка спадара Пуціна відавочная, яна мала чым адрозніваецца ад той, што была прынята ў Савецкім Саюзе. Яе асноўны сэнс у тым, каб зняць з Савецкага Саюзу любыя абвінавачанні ў садзейнічанні ці развязванні вайны. Дзеля гэтых мэтаў савецкае кіраўніцтва утойвала і адмаўляла ў існаванні важнейшых дакументаў, якія пралівалі святло на тыя падзеі. І нават пасля публікацыі пакта Рыббентропа-Молотава гэтыя спрэчкі не спыніліся. Больш за тое, яны набылі новую сілу. Чаму так адбылося? Каб адказаць на гэтае пытанне, давайце паспрабуем рэканструяваць ланцужок тых падзей, якія ў рэшце рэшт і прывялі да падзей 1 верасня 1939 года. Пасля прыходу Гітлера да ўлады ў 1933 годзе Германія, кіруючыся новымі ідэалагічнымі дактрынамі фашызму і нацызму, адкрыта выказала прэтэнзіі на сусветнае панаванне. Хуткае нарошчванне ўзброеных сіл і мілітарызацыя эканомікі паказвалі, якімі спосабамі гэтае панаванне будзе дасягацца. У весну 1938 года Германія ажыццявіла аншлюз Аўстрыі. На чарзе была Чехаславаччына. У сваю чаргу Францыя і Брытанія, у той час найбольш магутныя дзяржавы на кантыненце, вялі дыпламатычную гульню, мэтай якой было недапушчэнне развязвання новай вайны ў Еўропе. У сітуацыі чэхаславацкага крызісу яны пайшлі на саступкі Гітлеру і падчас Мюнхенскай канферэнцыі пагадзіліся на перадачу некаторых раёнаў гэтай краіны на карысць Германіі. Гітлер адабраў гэтыя саступкі еўрапейскіх лідараў як праяву слабасці.
і ўвосень 1938 года парушыў мюнхенскія дамовы і заняў большую частку Чэхіі. У 1939 годзе да вялікай дыпламатычнай гульні далучыўся і Савецкі Саюз, які да гэтага часу знаходзіўся фактычна ў міжнароднай ізаляцыі. Французская і брытанская дэлегацыі прыбылі ў Маскву толькі з адной мэтай – атрымаць гарантыі Сталіна, што ён не падтрымае нацысцкую Германію. Апошняя, у сваю чаргу, таксама была не супраць забяспечыць свае тылы на ўсходзе у выпадку магчымай вайны. Вынікам усіх гэтых яўных і тайных перамоваў стала заключэнне 23 жніўня 1939 года савецка-германскага пагаднення, якое ўвайшло ў гісторыю як пакт Ріббентропа-Молатава. Еўропа аказалася падзеленай на сферы ўплыву паміж Савецкім Саюзам і Германіяй. Праз тыдзень пасля падпісання пакту Германія напала на Польшчу, пачалася Другая сусветная вайна. Якія рэальныя вынікі мела гэтае пагадненне для лёсу сусвету, Еўропы і Беларусі? Як мы ў сённяшняй Беларусі павінны яго ацэньваць, асуджаць, як гэта зрабілі Польшча ды краіны Балтыі? Ці, улічваючы ўз'яднанне двух частак народу ў верасні 1939 году, наадварот, бараніць іх? Дыпламатычныя захады савецкага кіраўніцтва дапамаглі адтэрмінаваць уступленне Савецкага Саюзу ў ваенны канфлікт? Ці, наадварот, паскорылі гэты працэс? І на кім усё ж ляжыць адказнасць за развязванне Другой сусветнай вайны? Я хацеў бы нашу размову пачаць з пытання, якое, не ведаю, 10-15 гадоў таму было б такім дзіўным мовітонам в пэўным сэнсе. Пан прафесор Корнат, хто все ж таки вінаваты ў развязванні Другой сусветнай вайны? Cóż, odpowiedź, myślę, nie jest trudna. Адказ, на мой погляд, не такі і складаны. Дакладна, гэта была не Польшча. Адказнасць за вайну ляжыць на нямецкім урадзе і асабіста на Адольфе Гітлеры, тагачасным кіраўніку Германіі. Але Савецкі Саюз, другая аўтарытарная сістэма ў Еўропе, зрабіў усё магчымае, каб аблягчыць задачу Гітлеру. Інакш кажучы, у той час любое іншае рашэнне савецкага ўраду было б лепшым дзеля захавання міру, чым тое рашэнне, якое прыняў Сталін. Савецкі Саюз не быў мірнай дзяржавай і несумненна разлічваў на тэрытарыяльныя здабыткі. І спадзяваўся таксама, што будзе другая імперыялістычная вайна, на ўзор Першай сусветнай, якая разбурыць існуючы мірны парадак. Пра гэта казаў яшчэ Ленін у сваім артыкуле пад назвай «Пра лозунг Злучаных Штатаў Еўропы» у 1915 годзе. Пасля Сталін на тайнай партыйнай канферэнцыі у 1925 годзе кажа пра неабходнасць другой імперыялістычнай вайны між капіталістычнымі дзяржавамі, а Савецкі Саюз тады ўступіць у яе як вырашальная сіла. Ідея світової революції штовхала Совєтський Союз до пошуку шляхів експансивних, але вони не хотіли це робити своїми руками. Вони хотіли робити це руками когось іншого, щоб потім приходити в образі визволителя, в образі країни, яка звільняє народи від війни, від імперіалістів, від експлуатації і так далі. І тому, коли вдалося порозумітися чи нащупати якісь шляхи порозуміння з Гітлером, Сталін схопився за це. Коли завершувалася Судетська криза, коли завершувалася Чехословацька криза, знаємо, якраз початок, злам 38-39 року, перші починаються контакти через посольства, і німецькі дипломати питали Деканозова, радянського повноважного представника в Берліні, що стоїть на шляху, на перепоні до зближення між СССР і Німеччиною. І вони шукали відповіді. Мені, як, скажімо, українському історику важливо, що шляхом до зближення було українське теж питання, бо Сталіна непокоїла
ця Карпатська Україна нервувала. І він цей знаменитий виступ зробив, що так і так, що хочуть приєднати Сланак Моське там, і так далі, Совєтську Україну, Карпатська Україна. Тобто він дав зрозуміти Берліну, що от приберіть це, щоб ми могли почати говорити. А Гітлер вже шукав союзників для війни проти Польщі. Чи принаймні йому треба був нейтралітет Сталіна, бо він не знав, як повестися в цій ситуації. В нього було декілька варіантів. З одного боку, він міг почати війну, і вони так собі думали, планували, можливо, почати війну, підбуривши національні меншини в Польщі, в тому числі українців і німців, до повстання, а потім прийти їх, так би мовити, визволяти. Але в цій ситуації, як поведе себе СССР, вони не знали. Чи Сталін не прийде їх захищати, так би мовити, ці національні меншини. І тому умова зі Сталіном була для нацистської Німеччини вигідніша. В latach 30-х У 30-е годы советская политика тактично эволюционовала. Что я маю на увазі? Лозунги про колективную бяспеку, заключэнне дамовы пра ўзаемную дапамогу з Францыяй ў 35-м годзе, але разам з тым усё больш актыўныя спробы паразумецца з нацысцкай Германіяй. Гітлер да пэўнага моманту не быў зацікаўлены дамовіцца з Савецкім Саюзам. У гэты час яшчэ ішоў працэс польска-нямецкага збліжэння, якое абапіралася на дэкларацыі аб непрымяненні сілы паміж Польшчай і Германіяй, заключанай Пілсудскім і Гітлерам 26 студзеня 1934 года. Таму Берлін не быў зацікаўлены ў збліжэнні з Масквой. Сітуацыя імкліва змяняецца летам 1939 года, калі быў падпісаны пакт Гітлер-Сталін. І гэты пакт ёсць галоўнай прычынай пачатку Другой сусветнай вайны. Разам з тым, як гісторык, я маю такое ўражанне, што Гітлер так рашуча прагнуў вайны, што напаў бы на Польшчу і без пакту Молотава-Ріббентропа. Гэта быў палітык, які быў схільны да рызыкі. Ставіў перад сабой вялікія мэты, не баяўся паразаў і моцна давяраў сваёй сітуацыі. Нельга на 100% сказаць, ці пачалася б вайна без падпісання пакта, але пакт Ріббентропа-Молотава зрабіў вайну абсалютна непазбежнай. Дзякуй. Патрок Галчеўскі, да вас пытанне як да нямецкага гісторыка, і таксама як у нямецкай гістарыяграфіі адказваюць на пытанне, сёння адказваюць на пытанне, хто развязаў Другую сусветную вайну. Сталін быў астатнім Сталін быў апошнім савецкім палітыкам, які верыў у марксізм і ў тое, што гісторыя і паўтараецца. паўтаrzenie się гісторыі. Мой калега ўжо адзначыў, што яшчэ Ленін казаў пра тое, што падзеі Першай сусветнай вайны паўторацца. І Сталін гэтага таксама хацеў. І пакт аб неагрэсіі Ріббентропа-Молотава, так, ён быў пактам аб неагрэсіі, але толькі паміж тымі, хто яго заключыў, паміж Нямецчынай і Савецкім Саюзам. І ствараў магчымасць вайны паміж Германіяй і дзяржавамі Заходняй Еўропы. Другая сусветная вайна мусіла стаць у планах Сталіна вайной імперыялістычнай, паўтарэнне Першай сусветнай вайны, што будзе вельмі падобная сітуацыя, будзе галеча, будзе рэвалюцыя, як гэта было ў свой час у Расіі. І тады Савецкі Саюз прыйдзе на дапамогу. Гэта быў галоўны план Сталіна, і ён часткова супадаў з намерамі Гітлера, за выключэннем таго, што Гітлер, у рэшце рэшт, планаваў напасці на Савецкі Саюз, каб стварыць на яго тэрыторыі так званы Лебенсраум, жыццёвую прастору для немцаў на ўсходзе. Навошта ж быў падпісаны пакт Ріббентропа-Молотава, і гэта вельмі важна. Яшчэ да падпісання пакта Савецкі Саюз вёў перамовы як з Германіяй, так і з заходнімі дзяржавамі. І калі Германія была гатовая аддаць савецкай Расіі даўнія тэрыторыі, якія калісьці ўваходзілі ў склад расійскай імперыі, усходнюю Польшчу, Бесарабію, Балтыйскія дзяржавы, то заходнія дзяржавы не маглі гэтага прапанаваць, што і прывяло ў выніку да падпісання пакта паміж СССР і Нямецчынай. Святлана, ваша ще пазіція адносна того першого питання, з якого ми почали розмову. На ваш погляд, хто винуватий у розв'язанні Другої світової війни? Так, і я лічу, што пакт Ріббентропа-Молотава згуляў вельмі драматычную ролю ў гісторыі Еўропы тых часоў.
Але калі глядзець з беларускай кропкі гледжання, мы павінны бачыць, што ў 1921 годзе Беларусь была падзелена на дзве часткі. Усходнюю і заходнюю, без удзела беларускай дыпламаты, без удзелу беларускай дэлегацыі. Палова Беларусі была далучана да Польшы ў выніку бальшавіцка-польскае пагаднення. Таму, калі глядзець з беларускай гістарычнай пазіцыі, несумненна, гэта быў добры крок для Беларусі. Але сама вайна, якая пасля была развязаная, эта вайна была, канешне, жахлівая, і яна прынесла мільёны ахвяраў, і ніхто не думаў, напэўна, што вось так адно толькі дыпламатычнае пагадненне урэшце рэшт развяжа рукі таким жахлівым падзеям. Але все ж таки, вы не адказалі на пытанне, хто паводле вас якраз вінаваты ці адказны за развязанне вайны? Ну, трэба глядзець з той кропкі гледжання, што Гітлер даволі даўно планаваў вайну, вялікую вайну супраць Польшы, супраць заходніх краінаў і супраць Савецкага Саюза. Таму перш за ўсё гэта, канешне, нацысцкая Германія. А то, што Гітлеру вельмі патрэбна было пагадненне з Савецкім Саюзам, каб не весці вайну на два фронты, таму што яму вельмі патрэбны быў гэты тыл, савецкі, каб ён ведаў, што Савецкі Саюз не будзе з ім ваяваць, тады ён можа вырашыць спакойна пытанне ў Польшчы. Мы кажам пра тое, што пакт Молотава-Ріббентропа фактычна вцягвае ці робіць Савецкі Саюз адным з тых, хто развязаў Другую сусветную вайну. А калі дайсці трошкі раней, Мюнхенская змова, слабасць тагачасных лідараў Еўропы, здрада фактычна іх. Чаму іх слабасць, іх дзеянні, якія прывялі фактычна да захопу Чэхаславакіі, мы не лічым элементам, ці вы не лічыце элементам в развязанні Другой сусветнай вайны? Калі казаць пра польскіх гісторыкаў, то ніхто сярод іх не аспрэчвае таго факту, што палітыка супакойвання, а таксама канферэнцыя ў Мюнхене, якая сталася фінальным пунктам гэтай палітыкі, не спрычынілася да аслаблення версальскай сістэмы міжнародных адносінаў. Так, спрычынілася. Але гэта была няўдалая спроба падкарэктаваць ужо існуючую сістэму мірнага ладу, а не жаданне развязаць Другую сусветную вайну. Паўтаруся, ў Мюнхене не рыхтавалі Другую сусветную вайну, а толькі няўдала спрабавалі выправіць існуючы парадак, каб супакоіць тэрытарыяльныя патрабаванні Германіі. Наіўна думаючы, што гэта будуць апошнія патрабаванні, як у гэтым усіх запэўніваў Гітлер. І гэта відавочна. Але насамрэч менавіта пакт Гітлер-Сталін, пакт Ріббентропа-Молотава знішчыў версальскую сістэму і распачаў вайну. Мюнхен толькі аслабіў мір у Еўропе, але гэта пакт распачаў вайну. Патруляк, Абсолютно. параўноўваць можна гэтыя дзве падзеі? Абсолютно погоджуюся із паном професором. Дивіться, якщо ми говоримо про пакт Молотова-Ріббентропа, там були таємні протоколи, які ділили схід Європи на зони, на сфери впливу. Якщо ми говоримо про Мюнхенську угоду, там була зрада позицій Чехословаччини з боку її західних союзників, які передавали східні області Чехословаччини Німеччини. Одна угода була спрямована на те, щоб якось втримати мир в Європі, а інша на те, щоб цей мир зруйнувати. Бо тільки в руйнуванні миру обидві сторони бачили свої стратегічні цілі. І, що цікаво, пан професор згадував Гітлера, а я згадаю так само Сталіна, тому що Сталін після підписання пакту Молотова-Ріббентропа, він сказав, якщо вірити спогадам Хрущова, для початку ми обманули Гітлера. Тобто кожен з них вважав, що він обманув свого візаві, що він обвів його навколо пальця. І відповідно вони дивилися, що буде, як буде розвиватися ситуація. Але кожен вважав, що він виграє від цього пакту, тому що кожен прагнув війни. Ці підписанти прагнули війни. А мюнхенські підписанти, окрім Гітлера, вони прагнули миру. Вони наївні були абсолютно, але вони прагнули миру. Коштом Чехословаччини, але якогось миру, знаєте. Я би так навіть нав'язав певною мірою до сучасної ситуації з Україною, коли західні наші союзники певною мірою прагнуть нашим коштом замирення миротворця із Кремля.
А скажімо так, тоді була така ситуація тільки коштом Праги, коштом Чехословаччини. Jeżeli chodzi o pytanie, kto chciał pokój, Калі разважаць пра тое, хто хацеў міру, то мы дакладна можам сказаць, што Гітлер дакладна не хацеў, каб быў мір, ён хацеў вайну. Заходнія дзяржавы не хацелі вайны. Наогул зусім. Што датычыць Сталіна, то ён таксама хацеў вайны, толькі не ў сябе, а ў іншых. І вось гэта ёсць найважнейшае. Той падзел, які зараз który właśnie Адрознівае мюнхенскія падзеі ад od московскіх. pakta Ribbentropa-Mołotowa. Светлана, вашу еще позицию. Наконт мюнхенскіх пагадненняў я б хацела дадаць, што несумненна гэта была спроба заходніх краін, Великабританіі і Францыі неяк улагодзіць агрэсара, неяк заспакоіць Гітлера і не дапусціць да вайны ў Еўропе. Але ў выніку мы маем тое, што не стала незалежнай краіны, не стала Чэхаславакіі. Гэта была здрада ўсім міжнародным пагадненням. Таму у выніку, канешне, гэта было зроблена вельмі велізарным такім трагічным коштам. Вось пытанне, ці мы можам удзельнікаў Мюнхена лічыць таксама тымі, хто развязваў другую сусветную вайну, не хочучы гэтага? Ну, несумненна, напэўна, можна так сказаць, таму што і пасля ўжо это мюнхенскае пагадненне Гітлер казаў у коле сваіх набліжаных асобаў, што ну, вось зараз развязалі мне рукі і в прынцыпе можна дзейнічаць далей. Kiedyś powiedział brytyjski historyk. У свой час знаны брытанскі гісторык Алан Тайлер сказаў, што 23 жніўня 1939 года Савецкі Саюз трыумфальна вярнуўся на гістарычную арэну як вялікая імперія. Ці гэта праўда? На першы погляд, так. Танным коштам здабыў вялікія тэрыторыі. Po zniszczeniu państwa polskiego Але пасля знішчэння польскай дзяржавы і выконваючы цягам наступных 2 год дамоўленасці пакта Гітлер-Сталін, Саветы зрабілі магчымым расправу Нямецчыны над Францыяй, а таксама нямецкае наступленне 40-го года. Цяжка сабе ўявіць такое, калі б немцы на ўсходзе мелі ворага, альбо як мінімум дзяржаву, з якой не былі б у згодзе, не мелі б дамоўленасцяў. А да гэтага ж яшчэ трэба дадаць і вялізныя гандлёвыя пастаўкі на карысць нямецкай ваеннай машыны. Яны мелі аграмаднае значэнне. Карацей кажучы, Сталін сам падрыхтаваў для сябе трагедыю 22 чэрвеня 1941 года. 17 верасня савецкія войскі ўваходзяць у тагачасную Польшу, на тэрыторыю заходняй Беларусі, заходняй Украіны. Як, з якімі настроямі сустракалі савецкія войскі жыхары тагачасных тэрыторый беларускіх? Ну, па-першае, калі адказваць на ваше пытанне, трэба падкрэсліць тое, што несумненна заходнебеларускае сялянства не ведала, што чакаць ад Савецкага Саюза. Яно вельмі, канешне, разлічвала, што будзе перададзена зямля яму ў прыватную ўласнасць, што пасля і было зроблена, калі землі былых польскіх асаднікаў, гэта каля 400 тысяч гектараў, былі аддадзены беларускім сялянам у прыватную ўласнасць. Але пасля вельмі хутка пачалася прымусовая калектывізацыя, якая паказала сапраўдныя мэты Савецкага Саюза і паказала заходнебеларускаму сялянству, што гэта зусім не тое, на што яны разлічвалі. І таму настроі ўжо сялянства былі зусім іншыя, былі супрацьлеглыя гэтай савецкай палітыкі калектывізацыі. А на той момант, на момант 17 верасня, яны яшчэ не ведалі, чаго чакаць. Добра, ну вот у 41 годзе ці мы можам такую дазволіць смела сабе сказаць, што сяляне беларускія, пасля таксама задам пытанне пра украінскіх, чакалі на прыход нямецкіх войскаў? Не, ну, конечно, мы так сказаць не можам. Але, па-першае, гэта был рэгіён, які на працягу апошніх 20 гадоў вельмі часта пераходзіў з адных рук у іншыя. Таму заходнебеларускія сяляне былі ўжо прызвычайныя да таго, што ўлада мяняецца, і трэба неяк выжыць пры гэтай сітуацыі. Але
калі мы кажам зноў вяртаемся да пытання прымусовай калектывізацыі, якая пачынала рабіцца саветамі ў перыяд 39-41 гадоў, то, канешне, заходнебеларускае сялянства, магчыма, нават дзесьці і абрадавалася, што саветы пайшлі, і зараз трэба зноў працаваць на сваёй зямлі, не ведаючы яшчэ, чаго чакаць ад нямецкай акупацыі. Спар Патрик, вам тое самае пытанне, якую палітыку праводзіла савецкае кіраўніцтва на новадалучаных землях заходняй Украіны, як змяняліся настроі насельніцтва? От, нам треба чітко розуміти, да, що ми не можемо говорити про всю масу населення як однорідну масу. Тому що, по-перше, було 3 великі етнографічні групи, скажімо, на території сучасної Західної України. Це українці, це поляки, це євреї. 3 великі, менше дрібніші там ще були, чехи, але оце 3 великі етнографічні групи. Очевидно, що скоріш за все, для більшості поляків, за винятком комуністів, для більшості поляків, які опинились в совєтській зоні окупації, це була трагедія. Це втрата держави, це однозначно трагедія. Для багатьох євреїв, але теж знов-таки не для більшості, це було розуміння, що вони уникли нацистського знущання, нацистського винищення. Але не для всіх, тому що частина потрапила під каток совєтський, хто був заможніший, хто був членом політичних єврейських партій в міжвоєнній Польщі. Щодо українського населення, тут теж не було рівнозначності. З одного боку, багато хто в ейфорії сприймав, бо думали, прийшли свої. Тимошенко, командувач фронтом, українець. Там Довженко по-українськи виступав, там якісь комісари виступали по-українськи, або навіть на івриті в містечках виступали. І ці все роти порозкривали, як таке може бути. Свої прийшли, брати з-за Збруча. Але частина, особливо політиків українських, а особливо, скажімо так, націоналістів, які були засвідчені за Польщі, за свою націоналістичну діяльність, або сиділи, або були під наглядом поліції, вони втікли в німецьку сферу окупації, десь 20 тисяч. Потікало, тому що вони знали, що їх поорештовують. Тому це все було неоднозначно. Але дуже цікаво, що ці червоноармійці, які спілкувалися з населенням місцевим, то вони, коли ті плакали, то вони їм казали, дивіться, ви плачете одним оком, заведуть у вас колхози, будете плакати 2 очима. І дуже швидко ці настрої починають змінюватися. І перше, що відіграло в зміні цих настроїв велику роль, це те, що червоноармійці виглядали якось дуже дивно, дуже худі, якісь обідрані, скуповують все, що можна скупити, якусь елементарну галантерею. Міжвоєнна Польща не була найбагатшою країною світу, але ніхто не міг подумати, що мило чи якийсь порошок для зубів, чищення зубів є дефіцитом. А тут ящиками скуповують мило, якісь бритви там і так далі. То це був жах для місцевого населення. А далі репресії. Спочатку ці репресії були в основному щодо заможних кіл і щодо поляків. Офіцерів, колишніх родин, осадників, чиновників і так далі. І багато хто навіть злорадство, мовляв, так їм і треба. Але навіть ті українці, які недолюблювали, скажімо так, поляків, навіть вони жахалися, як людей в морози виселяють, викидають з малими дітьми, стариків, інвалідів викидають і так далі. І тому, а вже кінець 40-го і 41-го вже почали там і євреїв, і українців, і вже всіх підряд і сажати, і відправляти, а потім ця велика хвиля розстрілів перед відступом. Оце вже спричинило значною мірою те, що німецькі війська зустрічали квітами в багатьох містах. Я хочу зрозуміти, як німецкая адміністрація, німецкая палітика використала гэтыя настроі, якія панавалі на заходняй Беларусі, на заходняй Украіне, як використала тое, што не была прынятая савецкая палітика на гэтых землях. Ona dosyć inteligentnie wykorzystała wszystkie Нацыстская te ўлада nastroje. вельмі разумна выкарыстоўвала антысавецкія настроі ў сваёй палітыцы. Яна актыўна супрацоўнічала з украінскімі нацыяналістамі. Найперш з тымі, хто яшчэ ў 1939 годзе змагаўся супраць немцаў, але пасля вярнуўся на землі, акупаваныя немцамі. Тады ім было сказана, што тым разам не атрымаецца вызваліць Украіну ад саветаў, але неўзабаве будзе яшчэ магчымасць. Другі этап пачаўся ў 1941 годзе.
W tym І німці знову використали українських націоналістів. По-перше, у двох легіонах – Нахтігаль і Руланд. А по-друге, партизанка АУН на території Усходньої Галіції, де їх використали для жидовських погромів. Gdzie oni tam robili pogromy Żydów. To też było І гэта ў пэўнай w pewnym ступені stopniu было w ў interesie інтарэсах насельніцтва, ludności, якія która ставілі знак роўнасці utożsamiała паміж бальшавікамі і bolszewików z жydамі. Żydami. To znaczy, to, co Гэта oni значыць, doznali што od, тое, што яны bolszewików, od перажылі ад Związku бальшавікоў і Radzieckiego, Савецкага Саюза, oni utożsamiali атаясамлялася z ў іх Żydami. з жydамі, Mimo to, хаця że to гэта ў nie рэальнасці не miało мела niczego ніякіх wspólnego, падставаў. w tym sensie. I w ten sposób І таму ў першыя месяцы вайны Германіі супраць Савецкага Саюза немцаў на ўкраінскіх тэрыторыях сустракалі з кветкамі. Але ўжо ў хуткім часе стала зразумела, што яны нясуць зусім не тое, на што спадзяваліся. Так, напрыклад, калі Стецько 30 чэрвеня 1941 года ў Львове захацеў абвясціць пра стварэнне украінскай дзяржавы пад пратэктаратам Германіі, то яго пасадзілі. Немцы хацелі дапамогі, але нічога за гэта не хацелі даваць. І падобная сітуацыя адбылася потым, пасля ўступлення немцаў і на старых тэрыторыях Савецкага Саюза, там, дзе былі калгасы. Бо сяляне спадзяваліся, што нацысты распусцяць калгасы. Але яны гэтага не рабілі. А чаму не рабілі? Таму што хацелі харчавацца ўкраінскім збожжам, а прасцей гэта было ўзяць у калгасе, а не ў фермера ці прыватных гаспадарак. Фермерów czy chłopów pojedynczych i tak dalej, i tak dalej. Всі території від Вільнюса та від Вільна до Дрогобича та чи до Станіславова на південь, та всі території, які опинилися в свіжій сфері окупації совєтській, постпольські території, чи території Другої Речі Посполитої, чи навіть території Балтійських держав, вони всі шалено піддалися оцій пропаганді про жидобільшовизм. Та? Тобто погроми які були і в Україні, були і в Польщі, були і в Литві. Та? Оці всі антиєврейські виступи, антиєврейські погроми, вони якраз були спричинені тим, що з одного боку дуже влучно діяла пропаганда німецька, з другого боку, що вже існували певні стереотипи в головах людей ще там з часів до Першої світової війни і так далі. І нацисти дуже вдало цю всю річ використали для того, щоб наштовхнути, кинути людей на вбивство своїх сусідів. Я хотела б паспрачацца з украінскім гісторыкам наконт таго, ці былі на Беларусі пагромы жыдоў. Іх не было. То есть увогуле яўрэйскае насельніцтва давольна працяглы перыяд часу жыло на тэрыторыі Беларусі. Это больш за 600 гадоў. І неяк так, жылі мірна, добра, і таму яўрэйскае насельніцтва заўсёды ўспрымалася беларусамі як частка беларускага насельніцтва. Таму, калі прыйшлі нацысты і пачалі вось гэту палітыку, то я не магу сказаць аб тым, што беларусы рабілі пагромы. Гэтага не было. Tak, no ja bym tutaj dodał. Я бы яшчэ дадаў два моманты да гэтых вельмі цікавых выказванняў. Германія спрабавала выкарыстаць, шчыра кажучы, не самыя найлепшыя адносіны паміж польскім і жыдоўскім насельніцтвам на сваю карысць і выклікаць канфрантацыю паміж імі. І вельмі цікавым падаецца тая з'ява, якую сімвалізуе ядвабная. А менавіта несумненны ўдзел, нейкі ўдзел, наколькі вялікі яго маштабы ацаніць немагчыма, але ўдзел мясцовага насельніцтва у тамтэйшым антыжыдоўскім выступленні, які адназначна быў інспіраваны нацыстамі, але рэалізаваны не толькі нямецкімі рукамі, але, на жаль, таксама і польскімі. Гэтая з'ява датычыцца выключна тых тэрыторый, якія пасля верасня 1939 года аказаліся пад савецкай уладай. У раёне Кракава альбо Лодзі ніхто не рабіў такіх рэчаў. І тут я згаджуся з тым, што сказаў папярэдні прафесар Галчэўскі. Габрэйскае насельніцтва сустрэла савецкую ўладу з надзеяй. Не ўсе, але большая яго частка. У вачах палякаў гэта азначала падтрымку акупанта.
І на аснове ўсёй гэтай штучна створанай сітуацыі і адбываліся такія дзеянні польскага насельніцтва ў дачыненні да жыдоўскага, асабліва ў тых абставінах, калі вермахт увайшоў на гэтай тэрыторыі. Другі момант, на які хацеў бы звярнуць увагу. Савецкі Саюз на тэрыторыю, якую ён атрымаў у выніку заключэння пакта Ріббентроп-Молатаў, праводзіў адносна польскага насельніцтва палітыку фізічнага вынішчэння. Масавыя высылкі палякаў – гэта адна справа, а фізічнае вынішчэнне праз забойства польскіх афіцэраў, што сімвалізуе Катынь, другая. Тут я схільны да таго, пра што калісьці казаў нямецкі гісторык Мартін Брошат. Гітлер знайшоў у асобе Сталіна партнёра не толькі па дыпламатыі, але і па дзеяннях, накіраваных на масавае знішчэнне, высяленне цэлых групаў насельніцтва з мэтай стварэння новага парадку і падзелу сілаў. Украіна за апошнія гады адкрывае актыўна архівы. Як зміняецца стаўленне ўкраінскіх гісторыкаў да вайны? Україна, сучасна Україна в сучасних її кордонах приходить так само до тієї тези, що землі сучасної України стали театром бойових дій уже в 1939 році. Тому що в радянський час ми говорили тільки 41-45. В 1939 році вже бомбили ті міста, які зараз в складі України. Бомбили Львів, бомбили Луцьк, бомбили інші міста. Відповідно, це перша теза, що в Україні бойові дії почалися вже в 1939 році. Друга теза важлива в українській історіографії з цього приводу, що з одного боку українці внесли колосальний вклад, зробили колосальний внесок в перемогу над нацизмом, поклавши там мільйони життів, віддавши. А з іншого боку, вони і є жертвою так само обох тоталітарних режимів. Цих безрозбірних мобілізацій совєтських, коли людей від 16 років і старше забирали без підготовки, відправляли на фронт. Цих експлуатацій, вивезень на роботи в Німеччину, вивезень на роботи в Сибір, розстрілів, Голокосту і всього, що відбувалося на цих територіях, які зараз ми окреслюємо як Україна. Наступна, тобто, з одного боку народ переможець, з другого боку народ жертва. Наступна теза, що в цих всіх умовах Україна намагалася набути певної суб'єктності. З одного боку, один проект – це суб'єктність совєтської України, з другого боку, проект альтернативний совєтському, який не реалізувався. І подібно, знов-таки, до Польщі, для нас Друга світова війна, чи бойові дії не закінчилися ні в 44-му, ні в 45-му, а тяглися фактично до 50-х років, і більше як 500 000 людей було вбито, відправлено в Сибір або посаджено тих, хто намагалися якимось чином протистояти цьому режиму, що встановився совєтському після війни на території України. Тобто в таких от напрямках, я би так сказав, вимальовується, кристалізується в Україні пам'ять про війну. І зараз останні, я би так ще наголосив, що останніми роками все більше і більше в колективну пам'ять і в державну пам'ять повертається Голокост. Винищення єврейства. Тобто, що в совєтські часи це практично було так. Совєтські граждані, які загинули. А тепер все більше і більше все-таки говориться конкретно про трагедію єврейського народу, про трагедію європейського єврейства. Я би хотів некалькі ще питань задати про таку пам'ять історичну. І, може бути, спочатку з вас почнемо. Як війна, Друга сусвітня, формує історичну політику Польщі? Całą pewnością Палякі дакладна не павінны і не могуць адмовіцца ад факту, што менавіта яны сталі першай ахвярай Другой сусветнай вайны, што ні в якім разе не супярэчыць таму факту, што ў 1938 годзе адбыўся падзел Чэхаславакіі. Першая ахвяра таталітарных дзяржаваў-саюзнікаў па сваёй тактыцы – гэта Польшча.
to jest Polska. Po drugie, państwo sowieckie Так само нельга ucierpiało пагадзіцца з тым, што ў wzrok цэнтру ўвагі Niemiec w з'яўляецца czasie II Вялікая wojny чынная światowej, вайна, w związku таму z што powyższym, Савецкі Саюз пацярпеў ад w Германіі związku z падчас powyższym другой сусветнай centrum, вайны. Tego wszystkiego jest Так кажуць расейцы. Wielka wojna ojczyźniana, jak З mówią гледзяшча Rosjanie. палякаў неабходна Z punktu памятаць, widzenia што пакуль існавала польская należy дзяржава, pamiętać, że агрэсія dopóki нацыстаў на istniała Савецкі Polska, Саюз agresja na была Związek Sowiecki była немагчымая. niemożliwa. Wojna wybuchła dlatego, Вайна że Polska пачалася з-за powiedziała таго, swoje што nie Польшча swojemu адмовіла polskim Германіі. sojusznikom. Druga wojna światowa Вайна mogła магла zacząć пачацца się інакш. inaczej. Przemówienia Hitlera, У które сакрэтных wspominaliśmy прамовах dzisiaj, Гітлера z у maja траўні і oczywiście, жніўні z maja i 1939 года sierpnia гаворыцца пра тое, што 1939 у яго быў план roku, пачаць вайну з заходняга wskazują, że miał накірунку. on plan raczej wojnę zacząć na zachodzie, wcześniej Папярэдне uzyskawszy дамовіцца з палякамі, porozumienie z Polską, зрабіць іх сваімі czyniące васаламі Polskę і пазней wasalem разам Niemiec, напасці на Савецкі a Саюз. potem razem planował z udziałem Polski wyprawę na Rosję, na Związek Sowiecki. Polska tego scenariusza Польшча не przyjęła, прыняла гэты сцэнар. odrzuciła Адкінула żądania, тэрытарыяльныя патрабаванні, якія, дарэчы, które былі były вельмі bardzo сціплымі. skromne zresztą. Dotyczyły tylko wolnego Вольны miasta горад Gdańska Гданьск і eksterytorialnego транспартныя połączenia, злучэнні, дарогі і чыгунка з drogowego усходняй i Прусіі. kolejowego do Prus Wschodnich. Gdyby Калі б Гітлер Hitler быў мірным pokojowym палітыкам, politykiem, то сёння мы маглі б Можна паразважаць by się над dzisiaj тым, zastanawiać, ці czy правільна słuszne było павяла сябе ў powiedzenie такой na сітуацыі to nie. Польшча. Ale dzisiaj mamy pełną jasność, że Але з absolutnie перспектывы słuszne, сучаснасці absolutnie рашэнне oczywiście Юзефа słuszne. Бека Czyli to była і kardynalnie польскага ўраду было doniosła слушным, decyzja, абсалютна слушным, вельмі важным. decyzja Józefa Beka i rządu polskiego. No i to mnie się wydaje drugi moment polskiej pamięci. І яшчэ адзін істотны пункт drugiej польскай wojny памяці пра światowej, другую bardzo сусветную ważny. вайну. A Гэта тое, пра што мы no to ўжо jest тут to, казалі. co Злачынная już палітыка powiedzieliśmy, абедзвюх a таталітарных mianowicie, дзяржаў на zbrodnicza заваяваных polityka тэрыторыях, obydwu палітыка państw вынішчэння. totalitarnych, na terytoriach podbitych. To jest bardzo Гэта ważne вельмі doświadczenie, трагічны o którym nie досвед пра możemy nie палякаў, пра якія мы mówić проста jako не Polacy. можам не гаварыць. No i trzecia sprawa. Для нас druga другая wojna сусветная światowa dla вайна nas, Polaków, не kończy скончваецца ў się траўні w 45-го maju года, 45 roku, bo бо камуністычная сістэма была ўведзена ў Польшчы гвалтоўным шляхам. Зроблена збольшага польскімі рукамі, але прынесеная да нас звонкі абсалютна іншай краіны. Przyniesionym z zewnątrz. To, co symbolizuje Тое, Jalta, што сімвалізуе to jest jeszcze Ялта, jeden гэта moment чарговы polskiej момант pamięci польскай zbiorowej, памяці пра другую o II сусветную wojnie вайну. światowej. Pan miał jeszcze jedno pytanie przedtem. Znaczenie Было яшчэ polityki адно historycznej пытанне перад dzisiaj. тым пра Kilka dni значэнне temu гістарычнай Putin палітыкі obwinił сёння. Polskę w tym, Пуцін że ona абвінаваціў przyczyniła się Польшчу właśnie ў do развязванні tego. другой I сусветнай вайны. to, Я co згодны з pan тым, што teraz, цяпер казаў прафесор powiedział, Конрад. Zgadza się oczywiście, ale w tym też jest Але ёсць яшчэ jedno адно ziarno зярнятка праўды prawdy, тут. Bo to non possumus było Non jesieni possumus. 38 Не можам прыняць. roku. Польшча Wtedy адказала Polska Нямецчыне ў powiedziała восень nie do 38 tego году. rozwiązania ogólnego, tej Gesamtlösung Але nie да będzie. гэтага, пра што тут ужо Але ўзгадвалася, до была tego супраца згодна з дэкларацыяй była аб właśnie, неагрэсіі pan też o паміж tym Польшчай wspomniał і już, Германіяй współpraca ад na podstawie 1934 года. 1934 roku. Na przykład Göring jechał Напрыклад, na polowanie do Герынг Białowieży, ехаў на i паляванне tam ў oni Белавецкую rozmawiali пушчу, o tym, jak дзе вяліся podzielić гаворкі Rosję пра między тое, sobą. як яны I, падзеляць паміж to сабой znaczy, Савецкі to jest Саюз. udokumentowane. І to гэта też, ўсё oczywiście задакументавана. dzisiaj wpływa Натуральна, na што гэта politykę будзе ўплываць на historyczną, гістарычную палітыку, gdy асабліва jest калі jakiś паўстае problem. нейкая To праблема znaczy, і gdy ma się непаразуменне. problemy w teraźniejszości, oczekuje się Тады czegoś абодва w бакі tekście, пачынаюць шукаць co у мінулым można моманты, zarzucić, якія tej можна stronie, выкарыстаць którą się nie lubi. супраць свайго I to jest апанента. właśnie, І przyczyną гэта прычына tego, że таго, historia jest чаму ważna, bo ona jest гісторыя настолькі instrumentem важная, dla бо яна różnych інструмент polityków, для розных палітыкаў і różnorakich, накірункаў. kierunków. Tak, tu bym dodał, że po Я дадам, што zawarciu пасля падпісання дамовы Укладу аб о неагрэсіі, неагрэсіі, który miał якая charakter была deklaracji, дэкларацыяй, czyli nie był а не traktatem, пактам, bo бо traktat пакт musiałby азначаў бы прызнанне mówić межаў, o uznaniu чаго granic, Гітлер a не tego збіраўся Hitler рабіць. nie planował. Doszło istotnie Польска-нямецкія do стасункі poważnego сапраўды ocieplenia значна w stosunkach палепшыліся. polsko-niemieckich i to Гэта ocieplenie спарадзіла частыя і zaowocowało шматлікія візіты ў wielokrotnymi Польшчу нямецкіх wizytami чыноўнікаў, niemieckich dygnitarzy а таксама w польскіх Polsce, у Берлін. licznymi też wizytami Beka w Berlinie. I co jest istotne, І што mianowicie za істотна, każdym кожны razem, раз, kiedy калі strona нямецкі niemiecka бок падымаў podejmowała пытанне temat саюзу супраць Савецкага Саюзу, sojuszu przeciw палякі Rosji, альбо адмаўлялі kończyło ім, się to альбо na максімальна polskiej ўхіляліся odpowiedzi ад адказу. negatywnej albo na uchyleniu się od toczenia tej rozmowy.
Сярод тых дакументаў, якія я ведаю і з якімі працаваў на працягу апошніх 20 гадоў, займаючыся тагачаснай польскай замежнай палітыкай, няма ніводнага дакумента, які б паказваў зацікаўленасць Польшчы нямецкімі прапановамі. Który by mówił, że dochodzi do polskiej pozytywnej odpowiedzi na te sugestie czy propozycje. Już marszałek Piłsudski... Юзеф Пілсудскі ў студзені 1935 года, калі ўжо вельмі моцна хварэў, адказаў Герингу, што не зацікаўлены ў гэтых антысавецкіх прапановах, і Польшча будзе прытрымлівацца падпісанага паміж ёю і СССР пакту аб узаемнай неагрэсіі ад 1932 года. Antysowieckim. Polska chce dotrzymać paktu o nieagresji. Немцам складана было гэта да канца зразумець, і, на маю думку, Гітлер быў перакананы, што палякі настолькі антырасійскія і адразу ўчэпяцца за яго ідэю. Палякі падымалі некалькі паўстанняў супраць Расіі ў 19 стагоддзі, аб чым Гітлер ведаў. Біліся з Расіяй у 1919-20 годах. Варшаўская бітва зрабіла на Гітлера вялікае ўражанне, што вынікае з яго карэспандэнцыі. І ён ніяк не мог зразумець, чаму Польшча не хоча ў саюзе з ім пайсці супраць Расіі, на што Пілсудскі адказваў Герингу такім чынам. Я не хачу ўсё жыццё спаць з карабінам у ложку. Я хачу, каб карабін быў на складзе, а сам я мог спакойна выспацца. Вот, шановні професори, закранули важный момент маніпуляції гэтай гістарычнай памяці. Ёсць тут нейкі спосаб, сродак на тое, каб перашкоду спыніць гэтыя маніпуляцыі. Ну, як ви можете заборонити політикам маніпулювати? Вони тоді залишаться безробітними. Чим більше ми будемо відати... Очевидно, що це, можливо, може буде трошки менше впливати на громадян. Але я досить скептично до цього ставлюся, тому що, можу говорити щодо України, то у нас... Попри те, що історичні питання використовують постійно в політиці, та зацікавленість є спорадична. Та часом люди зацікавляться, і люди так, знаєте, зацікавляться тою чи іншою проблематикою історичною скоріше для того, щоб підтримати існуючі якісь уже свої стереотипи, а не для того, щоб знайти якісь нові знання і поламати існуючі свої стереотипи. Ясно. Світлана, на ваш погляд, може наступити той момент, коли історію будуть уживаць не дзеля канфронтацыі, а дзеля прымірэння? Напэўна, гэты момант наступіць, калі все будуць заходзіць з прынцыпа навуковасці, перш за ўсё. З прынцыпа гістарычных фактаў, якія пацвярджаюцца дакументамі альбо фактамі вуснай гісторыі. Таму што ўсё ж такі гісторыя і палітыка – это дзве розныя рэчы. І мы, гісторыкі, заходзячы з прынцыпа навуковасці, можам казаць толькі аб тых фактах, якія пацвярджаюцца дакументамі. Добра, але прыйсці да агульнай згоды хаця б па нейкіх асноўных пунктах Другой сусветнай вайны, гэта рэальна в асяроддзі гісторыкаў? Кожны попрошу адказаць. Chyba takich punktów, gdzie są zupełnie... Напэўна, такіх пунктаў, дзе яшчэ існуе поўная нязгода, ўжо няма. Факталогія разгледжана гісторыкамі вельмі добра. Podjęte przez historyków, ale заўсёды застаецца пытанне інтэрпрэтацыі. І каго цікавіць гэтае пытанне, большасць ці меншасць? Што датычыць, напрыклад, Украіны, то каго мы можам лічыць рэпрэзентантам сучаснай сённяшняй украінскай дзяржавы? Тых, хто выступаў на баку саветаў, альбо тых, каго падтрымлівала Германія? Ці тых, хто змагаўся з першымі і другімі? Па-першае, у дадзенай сітуацыі няма вырашэння. А па-другое, неабходна ўлічваць усе пункты гледжання, паспрабаваць паглядзець з усіх бакоў. Напрыклад, што мы бачым у польска-украінскіх дачыненнях? Што толькі першыя змагаліся? Палякі бачаць толькі валынскую разню, а ўкраінцы, што палякі іх прыніжалі на працягу стагоддзяў і гэтак далей. Я лічу, што неабходна заўсёды бачыць і прымаць іншы бок, разумець яго. Калі ў нас гэта атрымаецца, то, напэўна, такіх непаразуменняў ужо не будзе. Tak, ja bym tu pozwolił sobie jeszcze dodać jednak Я дазволю сабе дадаць, што толькі ў вольнай дзяржаве, дзе
існує свобода науки, nauki, ситуація виглядає іначай, чим у держави, керуємої автократичним, не кажу тоталітарним способом. Nie mówię, że totalitarny, ale autokratyczny. No, a Rosja dzisiejsza z А pewnością сённяшняя takim Расія państwem з'яўляецца менавіта такой jest. дзяржавай. I І гістарычная палітыка такой краіны абсалютна абсалютна іншая у параўнанні з дзяржавамі дэмакратычнымі. Мне падаецца, што мы бачым вялікі рэгрэс, які зараз адбываецца ў Расіі, у адрозненні ад часоў перабудовы ці Ельцына, калі пра ўсё гэта можна было гаварыць свабодна, у тым ліку і пра пачаткі Другой сусветнай вайны. Historii, także historii genezy II wojny światowej. Rosja dzisiejsza Сёння Расія лічыць сябе пераемніцай Савецкага Саюза. Niezwykle dzisiaj jest Для расейцаў dla вельмі важным Rosjan з'яўляецца тое, што ważne гэта была вялікая i імперыя, budujące, супердзяржава. że to było wielkie mocarstwo, że w Што Jałcie Сталін на канферэнцыі ў Ялце стаіць на чале сваёй дзяржавы ў якасці партнёра заходніх дзяржаваў і дзеліць Еўропу на сферы ўплыву сваіх na інтарэсаў. strefy interesów, to wszystko buduje narodową dumę Гэта ўсё стварае dzisiejszej нацыянальны гонар сённяшняй З таго Расіі. паводу, Таму гэтае дастаткова само банальнае банальне сцверджанне пра тое, сцверджанне, што że były dwa былі mocarstwa дзве totalitarne, таталітарныя miały дзяржавы podobny з падобнымі структурамі і strukturalnie рэжымам, inne хоць ideologie. і розныя Samo па to ідэалогіі, banalne stwierdzenie адносяць нас odwołujące да się w tej класікі chwili заходняй do навукі klasyki Ханны Аренд. Nauki zachodniej, do Hanny Arendt choćby. Teoryzm totalitarianizm. To by Сёння chyba nie гэта przeszło не прайшло б dzisiaj у публічным publicznym палітычным dyskursie дыскурсе ў w Rosji, Расіі. gdyby nasza Калі б dzisiejsza гэтая rozmowa наша odbywała się w размова Moskwie, адбывалася ў byłby Маскве, pewnie problem z у нас publikacją. дакладна былі праблемы з яе тэлепаказам. З поверненням додому. З поверненням. Może. Chodzi o to, aby Справа ў тым, што czy w ogóle сучасная Расія zlikwidować pamięć хоча o пераадолець pakcie і ліквідаваць Hitler-Stalin, памяць пра пакт podważyć Гітлера-Сталіна, teorię totalitaryzmu, która падарваць jest podstawowa тэорыю i таталітарызму, zasadnicza, якая з'яўляецца асновай, aby каб надаць савецкай przyznać się w спадчыне sensie пазітыўны pozytywnym сэнс, do dziedzictwa а ў цэнтр увагі sowieckiego, паставіць a w вялікую centrum айчынную вайну, postawić wielką як самую wojnę значную ojczyźnianą падзею гісторыі jako najbardziej Расіі. chlubną kartę dziejów Rosji. Марек Корнат, выглядае. Іван Патрыляк, Святлана Козлова і Франк Галчевскі былі сёння гасцямі інтэрмарыум. Дзякую велізарнейшы вам за ўдзел. Заставайцеся з Белсатам. Я Павла Мажэйка. Глядзець інтэрмарыум, глядзець нашыя дэбаты можна таксама на YouTube-канале Белсат Гісторыя. Запрашаем. Ми молилися